Ідэя стварэння пляцоўкі павышэння эканамічнай актыўнасці вясковых жанчын з'явілася 3 гады таму. У рамках праграмы ААН «Садзейнічанне развіццю на мясцовым узроўні ў Рэспубліцы Беларусь» Еўрапейскі саюз выдзеліў грант у памеры каля 25 тысяч еўра. І вось вынік рэалізацыі мясцовай ініцыятывы. Цэнтр падтрымкі ініцыятыў жанчын спадарання Прыбужжа. Мы пришли к выводу, что это должен быть не просто центр, это не просто музей даже с экспозицией. Это должен быть центр поддержки женщин со своей площадкой, где можно обсуждать проблемы женщин, где можно получить необходимое обучение по женскому предпринимательству для создания и развития бизнеса, где можно обучиться какому-либо виду ремесла, провести мастер-классы, как элемент самозанятости для женщин. У цэнтры будуць праходзіць трэнінгі па бізнес-планаванню, майстар-класы, сустрэчы з экспертамі. Установа таксама будзе выкарыстоўвацца як пляцоўка для працы зарэгістраваных жанчын-рамеснікаў і прадпрымальнікаў. Женщина должна уметь абсолютно все в своей жизни. Вот к этому мы стремились этим музеем. Жанчына-працаўніца, жанчына-маці, майстрыха і гаспадыня. Музей спадарання Прыбужжа прысвечаны вясковай жанчыне і знаёміць нас з яе жыццём ад маленства да старасці. Гэты музей выбудаваны вельмі канцэптуальна. Сэнс жыцця жанчыны спрыхаваны менавіта тут, у традыцыйнай культуры. Сёння, калі розныя канцэпцыі ёсць, а навошта нараджаць, а калі трэба самарэалізавацца, а як выхоўваць дзяцей, а розныя там шлюбы невядомых якіх стратэгій, то ў прынцыпе тут сапраўды нейкая мудрасць, нейкая жыццёвая вось такая спрактыкаванасць наконт працягу роду, наконт цнатлівасці выхавання ўвогуле жанчыны, наконт увогуле адносінаў да свету вельмі гуманнага. Музей спадарання Прыбужжа размясціўся ў Астрамечаўскім доме культуры. Дарэчы, менавіта аграгарадку Астрамечава выпаў гонар стаць першай вёскай будучыні ў брэсцкім рэгіёне, а ганарыцца тут сапраўды ёсць чым і кім. Дзіяна Мішчук, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».